Шановне господарство, вельмі ўсцешаны тым, што 20-й з'езд партыі БНФ не так давно, у гэтым годзе ў пачатку мы правялі 20-й з'езд БСТБ, і гэта паказчык таго, наколькі доўга мы ўжо змагаемся за усталяванне дэмакратыі ў Беларусі. Я зачитаю, каб быць больш карацейшым. Шановне господарство, ад імя Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Громада» вітаю всіх дэлегатаў і гасцей чарговага справаздачна-выбарчага з'езду партыі БНФ. Хочу адзначыць, што партыя БНФ належыць да таго невялікага шэрагу дэмакратычных арганізацый, палітычных партый, якія прайшлі выпрабаванне часам і, нягледзячы на неспрыяльныя ўмовы для развіцця партыйнай сістэмы Беларусі, працягваюць сваю працу. Гэта дарагога каштуе. Ведаю гэта як кіраўнік сацыял-дэмакратычнай партыі на сваім прыкладзе. Аднак тое, што партыя БНФ ёсць, сведчыць пра яе запатрабаванасць у грамадстве. У Беларусі заўсёды будуць прыхільнікі незалежнасці, еўрапейскага шляха развіцця краіны і адраджэння нацыянальнай культуры. Пра прадстаўніцтва грамадства ў дзяржаўных, нацыянальных і мясцовых органах, на жаль, пакуль не можа марыць ні партыя БНФ, ні іншыя дэмакратычныя партыі Беларусі. Адсутнасць свабодных і справядлівых выбараў прывяла да палітычнага крызісу, у якім апынулася наша краіна. Яго справакавала ўлада, калі не ўключыла прадстаўнікоў апазіцыі ў выбарчай камісіі, зарабіла падлік галасоў закрытым, стварыла перашкоды ў працы нашых назіральнікаў, журналістаў і сацыёлагаў, кінула за граты сваіх патэнцыйных апанентаў. Замест таго, каб шукаць выхад з палітычнага крызісу, прызнаваць апазіцыю суб'ектам і пачынаць з ёй дыялог, улада ўсё больш яго паглыбляе праз гвалт, катаванні, затрыманні, судовы канвеер, звальненне з працы, адлічэнне з вучобы, забарону вяртання на радзіму, праверку дзейнасці палітычных партый. Яна хоча нас прымусіць любіць не краіну, а ўладу праз сілу, праз міліцэйскія дручкі, праз турэмныя тэрміны. Беларусы сутыкнуліся з дзяржаўным тэрорам, які можна параўнаць толькі з тэрорам НКВД 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Прычым таму, чаму дэмакратычная апазіцыя ўсё яшчэ не можа расціснуць сінія пальцы, за якія трымаецца ўлада дзе. Беларусь паліцэйская аўтарытарная дзяржава, беларускі палітычны рэжым існуе выключна са згоды Расіі, якая усімі магчымымі спосабамі спрабуе ўтрымаць нашу краіну ў сферы сваіх геапалітычных інтарэсаў. Разумеючы, што грамадзянін Лукашенка дрэнны, але любы іншы непрарасійскі прэзідэнт для прасоўвання яе інтарэсаў будзе горшы, чым грамадзянін Лукашенка. Але не ўсё згублена. Грамадства ўжо не тое, і назад у свой анабіёз не вернецца ніколі. Падтрымка дзеючага рэжыма скарацілася да гістарычнага мінімуму. Можа і не да 3%, аднак дакладна не 51 ці 80%. Наш бел-чырвона-белы сцяг ужо лічаць сваім амаль 40% беларусаў. Гэтага б не было, калі б не было сістэмнай працы ў гэтым напрамку апошнія 26 год. Калі б нашы актывісты і прыхільнікі не хадзілі з нацыянальнай сімволікай на мітынгі ў падтрымку Ціханаўскай, то невядома, пад якімі бы сцягамі адбывалі зараз мітынгі пратэсту ў Беларусі. Перамога блізка, бо для дзеючага рэжыма гэта пачатак канца. Беларусы салідарызаваліся як ніколі. Мы ўсе ўбачылі, як нашмат, якія мы бесстрашныя і крэатыўныя. Пратэсты супраць узурпацыі ўлады сталі народнымі, а сам народ перамагчы цяжка. Гэтыя пратэсты паказалі, наколькі можа быць высокай электаральнай падтрымка дэмакратычных партый, якія выступаюць за змены ўлады і рэформы. Наша з вамі задача структурызаваць гэтае грамадства па іх поглядах і перакананнях. Наша будучая партыйная сістэма павінна трымацца на палітычных ідэалогіях. І ў нас наперадзе вялікі кавалак працы. Хачу адзначыць, што партыя БНФ належыць да ліку тых арганізацый, якія заўжды маюць сваю абгрунтаваную пазіцыю і аргумент для яе абароны. Партыя БНФ паслядоўна ў сваіх пазіцыях, мае добрыя праекты рэформаў і мае што прапанаваць грамадству. З кіраўніцтвам партыі БНФ у нас таксама склаліся даверлівыя, добразычлівыя ўзаемаадносіны. Узровень такіх ўзаемаадносінаў падмурак для далейшай сумеснай працы. Адмыслова хачу адзначыць дзейнасць старшыні партыі БНФ Рыгора Кастусёва.
Яго палітычны вопыт, жыццёвая мудрасць, стаўка на каманду і дысцыпліна ў прыняцці выкананні рашэнняў з'яўляецца прыкладам для многіх кіраўнікоў. Зычу вам всім поспеху і плённай працы. Жыве Беларусь! Дякую вялікі, шановны гаспадар Барысаў, шановныя дэлегаты, таксама